Усіх вітаем, шановнае спадарства. Прывітанне, даражэнькія нашы гледачы, слухачы, карыстальнікі, карыстальніцы. Гэта мы з Дашай, сёння яна не паспела. Даша Гардзейчык. Это я, а гэта спадарня Ірына Новік, якая ў мяне выхапіла эстафетную палачку. Это чисто тетя Ира, которая вот лишь бы поговорить что-нибудь. Так, лишь бы перабіць, лишь бы зблытаць мне ўсе карты і сапсаваць усю маліну. Увогуле, мы дзве журналісткі, якім надавалі, бачыце, столькі вы грошай надонацілі, што мы можам імі нават выціраць соплі, слюні і ўсе астатнія фізіялагічныя вадкасці. Таму, калі вы хочаце, каб мы і далей гэта рабілі, можаце нам заданаціць. Вот там вот у нас посылка на донаты недзе ўнізе. А яшчэ можете поставить лайки, этыя вот сэрцайкі, вот пальчики, каментики, на звоночки натиснуть. А потым Даша скажа, што мы сёння. А сёння мы нарэшце будзем размаўляць пра тэму, якая ўсіх хвалюе, пра адукацыю, грошы і пра то, як гэтыя дзве тэмы паміж сабой не ў дужачках звязаныя. Ну, мне здаецца, яны ніяк не звязаныя. Мой доўгі жыццёвы досвед паказвае, што колькасць грошай не залежыць ад адукацыі, бо колькі ў мяне адукацыі, колькі грошай ніяк не рэлевантныя нейкім паміж імі стасункі. Увогуле пачалося ўсё з таго, што мы са спадарняй Ірынай, я ў 24 гады, спадарня Ірына ў 55. Вырашылі пайсці ва ўніверсітэт зноў. Спадарня Ірына, як гэта адбылося ў вашым выпадку? Ну, это вельмі доўгая гісторыя, даўжынёй 55 гадоў. Ну, але калі рабіць доўгую гісторыю кароткай, то у пэўны час, у пэўны вось момант я ўсвядаміла, што я засталася адна, і ўсё, што я жыла раней, то дарма. То бок все мои адукацыі абнуліліся, бо змянілася краіна, і там дзеці выраслі, муж памёр, і я такая адна ў чыстым полі і не ведаю, што мне рабіць. Я нічога тут па-новаму не ўмею. А я ведаю толькі адзін спосаб вучыцца нечаму новаму, гэта хадзіць ва ўніверсітэт. І я такая думаю, збярусь-ка я сіламі і пайду. І пайшла. А ў мяне такая гісторыя. Я не маю такой колькасці адукацыі, як спадарня Ірына. Напэўна, яна можа пасля падзеліцца сваімі скарбамі. У мяне ўсяго адзін толькі дыплом бакалаўра, атрыманы ў Віленскім універсітэце. У Віленскім. Хто яшчэ раз напіша, што я вучылася ў ІГУ, той не атрымае ад мяне ні пашаны, нічаго не атрымае. Вось. І ў пэўны момант я ўзгадала, што мяне ж калісьці выперлі з грузінскага філфака. Суадноства ў мяне ёсць гэты незакрыты гештальт, нескончаная філалагічная адукацыя. А я сябе злавіла на думцы, што я ў вольны ад працы час слухаю всякія падкасты пра мову і лінгвістыку, і я падумала, можа быць, мяне туды і цягне, продкі завуць, там, зоў каранёў усяго астатняга, па-першае. Па-другое, ну давайце будзеш шчырымі, спадарня Ірына, максімальна шчырымі. У апошнія гады, ладно, у апошні год у нашай журналістыцы з фінансаваннем стала ўсё настолькі дрэнна, што нашымі заробкамі можна вот толькі выціраць соплі, і таму я падумала, што, можа быць, будзе выдатнай ідэі кудысьці пакрысе адпаўзаць у нейкую смежную галіну, і чаму б не адпаўсці на філфак. Я ўзгадала ж яшчэ адну прычыну, чаму мне гэта трэба. Я ж паступіла не на бакалаврыят які-небудзь, я ж паступіла на магістратуру, і адна з прычын, што я раблю все правільна, тое, што адзін высокапастаўлены чыноўнік у Беларусі нядаўна быў вельмі супраць магістратуры, казаў, што гэта непатрэбная трата грошай і часу, і апеляваў да таго, што вось у нас ва ўрадзе ніхто гэту магістратуру не закончваў. І я такая падумала, не, тады дакладна. Это правільнае рашэнне, трэба ісці гэтую магістратуру такі дабіць у сваім жыцці. У вас такі падлеткавы бунт просто, спадарня Ірына. Ну, калі я вучылася, не было ж магістратуры. У нас было 5 гадоў спецыялісты да свідос. А пасля можна было пайсці ў аспірантуру. Ну так, да, адразу. Прыкольная гісторыя. Насамрэч, я пагляджу на гэтых чыноўнікаў, якія нават даволі маладыя, і ў іх час уже была магістратура, але яны чамусьці атрымоўвалі першую вышэйшую адукацыю там у Гродзенскім дзяржаўным універсітэце. А пасля яны ішлі паралельна на другую, так. На другую вышку ў акадэмію ўпраўлення прэзідэнта, і там атрымоўвалі тую самую кшталту, яны эканамісты па першай адукацыі, і там яны таксама атрымоўвалі
эканамічную адукацыю толькі чамусьці ў акадэміі ўпраўлення. Карацей, нейкая дзіўная схемка. І я таксама вырашыла, што не буду такой дзіўнай, не буду атрымоўваць другую вышку, просто я пайду на магістратуру. І я паступіла на беларускую філалогію, Варшаўскі універсітэт. Дзе ж яшчэ можна вучыць беларускую філалогію, як вы думаеце? Але польскі ўрад абламаў нам са спадарняй Ірынай усю маліну. Не, мне не абламаў. Я не была такога высокага меркавання пра сябе. Я таксама не была высокага меркавання, але я прыйшла на ўступны экзамен, мне сказалі, што ў мяне позіум языка польскага выстачаюнцы, то бок, як это сказаць, па-беларуску хопіць мне. Да, разумее, што кажуць па-польскі, нават часам можа напісаць пра тое, што думае. Вось, што як бы гэтага хопіць, каб навучацца ў магістратуры, тым больш на магістратуры па філалогіі, беларускай. І уласна, я паступіла, толькі пасля прыйшло распараджэнне з Міністэрства вышэйшай адукацыі, што іншаземцаў дакладней, што іншаземцаў без гэтага сертыфікату Б2 моўнага, так. А веданне польскай мовы не браць ва універсітэты. І так мы са спадарняй Ірынай пайшлі на моўныя курсы ад пачатку. А я абсалютна не шкадую. Мне падабаюцца моўныя курсы. Вывучаць мовы — гэта мая яшчэ адна мара, практычна не спраўджаная, бо калі я была зусім малая, я марыла быць перакладчыцай, і нават мы з сяброўкай прыдумалі сваю ўласную мову. Праўда, мы ўвесь час забываліся, што якое слово азначае. Не хвалюйся, спадарня Ірына, палякі таксама ад часу да часу забываюцца. Палякаў ёсць одно хорошее слово, которое заменяе ўсё. На літару К. Да, і канчаецца на А. Так, я хацела сказаць, што скончваецца на урва, ну ладно, не будзем настолькі прамалінейнымі. Уласна кажучы, мы са спадарняй Ірынай не проста так вучымся, мы ж меркантыльныя жанчыны, правільна? Так, мы яшчэ атрымоўваем стыпендыю. Таму што мы паступілі на праграму імя Кастуся Каліноўскага з пасылкаю пісання. Вось, ладно, нічога не рэкламуем, калі захочаце, самі нагугліце. І гэта не адзіная стыпендыя, вывучаць польскую мову можна на некалькіх кірунках, дзякуючы некалькім праграмам, і нават не толькі польскую, і нават атрымоўваць за гэта невялікія грошы. Мы раскрыем карты, колькі у нас стыпуха? Не раскрыем. Індзей? Можам памахаць, так. Так, вот калі узяць вот это вот 4 разы, вот это вот, ну ладно, 4,5, вот это недзе будзе наша степуха. Вось. Ну, то бок не холадна, не горача, да, разумееце. Ну, але тое-сёе. Але, між іншым, спадарня Ірына, гэта больш, чым беларуская пенсія, напрыклад, таму што яна складае менш за 1000 беларускіх рублёў, 900 там з нечым, сярэдняя беларуская пенсія. Да, і я ўвесь час кажу, што от пры саветах я б ужо пайшла на пенсію. Уже б стала ракам награды і там ракам награды? Да, палола бы бульбу. Якія награды? Як мы ведаем, спадарня Ірына скончыла школу з залатым медалём. Раскажыце. Са срэбным. Са срэбным? Мне па фізкультуры 4. А, боже. Ну, калі б было па фізіцы, там ці па чым? Не, такого не магу сабе дазволіць, а от з фізкультурай падкачала. Вы ж казалі, вы гнуткая жанчына. Ну, бачыш. Гнуткая, але не хуткая. О, маладзец. Это я напишу сабе на лоб такое. Спадарня Ірына, раскажыце, акрамя срэбнага медаля з клецкай школы, якія яшчэ у вас ёсць дыпломчыкі? Ой, у меня много дипломчиков. Это надо тебе рассказать. Ну, давайте. Ну, по-перше, я была председателем клуба интернациональной дружбы. Это очень важно. Имени Рихарда Зорга. Это такой шпион. Разведчик, надо говорить. Вот. В Японии працаваў. И что это ваш Зорро? Ну, повесили его там, да, японцы. Слухайте, у вас вечно вы тусуетеся з нейкімі павешанымі. То гэта Рыхард, то Каліноўскі, я не разумею ўвогуле. Так, хто далей быў? Мне не падабаецца твоя аналітыка, Даша. Подумай что-нибудь хорошее. Ну, яшчэ былі якія-нибудь дипломы. Ударнік трудовой четверти. Вот нам давали, мы первый месяц на каникулах, мы працавалі у калгасе дзе-нибудь, і нам давали такія спецыяльныя камсамольскія значки, і там было написано ударнік трудовой четверти. У меня такое тоже есть. А кого вы ударили? Мало ли кого. Это вельмі асабістае пытанне. Я не буду на такое адказваць. Даша, якія у цябе са школы ёсць узнагароды, кроме твоей алюмініевай золотой медали? Вот расскажи мне, калі ласка, что ты тут мяне тут допрашиваешь? Ну, нагорода за буслик у 5 классе. Бусликов, да, у нас не было бусликов. У нас были олимпиады просто. Ну, да. И у нас там были ничего олимпиады. Не давали, а вам уже бусликов давали. Так, нам давали грамоту, там было написано буслик, там штосьці, пераможца конкурса, чагосьці. І яшчэ я была алімпіядніцай па ангельскай мове,
па грамадазнаўству і раптам па астраноміі. А да якога ты ўзроўню даходзіла на алімпіядах? Да обласці. Ну, я таксама да обласці даходзіла вышэй. Паціснем руку. Ага. От абласныя. Да. А да рэспублікі не даходзілі, таму мы і працуем у рэгіянальных медыа. О, так, Як яно ўсё? дакладна. Скажыце, спадарыня Ірына, моцна адрозніваецца вашае навучанне там на ўдарніцу труда, на срэбную медалістку клейскай школы ад таго, што вы зараз назіраеце ў польскім Ты універсітэце? хочаш параўноўваць школу з універсітэтам. Я ж яшчэ універсітэт скончыла, і нават таксама ж не адзін. Ну, вы ж не расказваеце нічога. Я інжынер. Я скончыла Магілёўскі машынабудаўнічы інстытут, который ў свой час лічыўся лепшым периферійным вузам. То бок сталічныя вузы асобна ацэньваліся за савецкім часам, а периферійныя асобна. І вот ён быў адным з лепшых. Гэта вы там канструявалі Магілёв ліфтмаш? Нет, мы не про лифты. Моя дипломная праца, у нас з мужем была дипломная праца про то, як будаваць сварку рабіць смеццеўборачных машин. У яго была рама, вот эта сварка рамы, а у меня, по-моему, вот этот какой-то из видов кузовов. Или наоборот. Ну, в общем... Это ж хорошо, это ж перапрацоўка, я коли бачу смеццевые машины, я думаю, что это могло бы быть моей будущей. И у нас там у дипломе, что мы на весь Советский Союз наробим таких вот машин, а потом даже излишки будем продавать на Запад. Смецце? Машин. А смецце ў іх купляць? Нормально? Ну, нормальная бізнес-ідэя. Дзякаваць Богу, спадарня Ірына, вы ўсё-такі не эканамістка міжнародніца, усяго-то... Да, Бог мілавал, это дакладна. Міжнародную супольнасць пашанцавала ім. Ну, а потым у мяне яшчэ ёсць дыплом перакладчыка. Вот, выпадкова так. Я нават не магу сабе ўявіць, з якой мовы на якую. З кітайскай, напэўна, что тут непонятного. Да, с англійскай несчастной, которую сейчас, кроме как за capital, ничего не памятаю. Вось ён увесь ваш capital. Точно. Вітраст. У нешта там. Ну, давайте тады ўсё-такі параўнаем. Вы зараз вучыцеся ў польскім універсітэце. Вы нават ходзіце на нейкія там пары па кінематаграфіі, чамусьці там. Так, шмат, конечно, мовы, бо это ж моўныя курсы. І я, шчыра, я ў сваіх дзяцей распытвала, кажу, дзеці, слухайце, як гэта хадзіць ва універсітэт? Мне што, трэба сшыткі там агульныя купляць, там некія трэба там ручкі, нешта вот такое, да? Ці там надо с компьютером ходить? Ну, як теперь модно? Як вот, чтобы мне не облажаться в первый день перед своими юными однокурсниками? Ну, и мне сказали, что вельмі важно, взять сшыток, тому трэба записывать. Компьютеры некоторые дозволяют, некоторые не, я все запомнила. И насчет телефонов это не очень прилично теперь, оказывается. В библиотеку трэба хадзіць, трэба не прапускаць заняткі. Вот мне старэйшая дачка сказала, заняткі не прагульваць. Гэта улічваецца, это очень серьезно такое все. Вот і нават на нейкіх парах, калі мы вывучаем новыя словы, то выкладчыца просіць паўтараць іх хорам, і мне это вельмі так умільна для мяне здаецца, прямо як у школе, як у першым класе такія. Ну, як спатрэбіліся вам шыткі, кампутары? Да, у мяне быў доўга ляжаў адзін шытачак, очень модны. Я зараз нават узгадаю, як называюцца самыя модныя? Малескін? Да, Малескін. Мяне ляжаў Малескін, мне шкада было ў ім пісаць, а зараз я з ім хожу на канспекты, і там у мяне ўсё: гісторыя, граматыка, вот, культура, і все такое, там проста розныя закладачкі, і Малескін будзе жыць. Я прачытала потом, што там некія для гісторыі, которые павінны быць запісаны, і вось гісторыя майго студэнцтва в прыстарэлым возрасце там будзе запісана. Ну, вось гэта, канешне, вельмі паказальна. Вось сапраўдная студэнтка з айфонам на машыне з Малескінам яна едзе на пары. Мы-то ў нашым студэнцтве галодным лавілі пацукоў, што там яшчэ, лічылі дні да стыпендыі. Па-першае, я хожу пеша. Потому что это адзіная магчымасць для такой занятой жанчыны, як я, которая працуе па начах, днём вучыцца, выхоўвае дзяцей, там помогает животным каким-нибудь. Спадарня Ірына, хадзіць пеша толькі ў школу і са школы магу. Па-першае, не бейце па столі, ён ні ў чым не вінаваты, а па-другое, вашым дзецям за 30 год, спадарня Ірына, навошта вы іх выхоўваеце? Адчапіцеся ўжо ад іх. Я ад жывёлаў, у вашай дачкі 2 папугайчыкі, не трэба кранаць нешчастых птушанятаў. Какое твоё дело? Вот хочу кранаю. Она еще будет учить меня жить. Как-то молодая еще. Молоко на губах не обсохло. Половых.
Па дадзеных European Training Foundation удзел дарослых у праграме перанавучання, то бок гэта lifelong learning, навучанне праз цэлае жыццё у Беларусі ў 2019 годзе склаў аж на 14,8%. А гэта вышэй за сярэдні паказчык Еўрапейскага Саюза. А чаму ён вышэйшы? А вось добрае пытанне, спадарня Ірына, як вы думаеце, чаму я табе патлумачу вельмі проста, бо калі я жыла ў Беларусі, то я працавала якраз у сістэме вось гэтага пастаяннага навучання дарослых. То бок калі людзі працуюць на нейкіх адказных вельмі галінах прамысловасці, то інжынерам трэба падвышаць сваю кваліфікацыю раз на 5 гадоў, а рабочым раз на 3 гады. І вось я была тым чалавекам, который чытае ім лекцыі і потым выдае ўдаставеренне пра тое, што ім ужо можна ісці абратна ў свае кацельні там ці газавыя чего-небудзь і там працаваць. А, так мой дзядуля, напэўна, да вас ездзіў на курсы падвышэння кваліфікацыі. Он быў качагарам. И плотником. Не, просто кочегаром. Ну, классно, Але ён любіў гэту это песню. называется оператор твердотопливных котлов. Ну, вот кшталту такого. Ну, кочегаром. Да, на котельні, у Берестовіцы. Супер, классно. Мой дзед таксама некалі быў качагарам. Я помню, мы да яго ў качагарку хадзілі в душ, бо у нас не было. Во-во-во, так, гэта прям яно, што калі адключаюць там гэту гарачую ваду, трэба да дзеда хадзіць на качагарку. Ну і вось такім чынам працуе адукацыя. То бок і ўсе і настаўнікі, і інжынеры, і лекары, яны ўсе праходзяць вось гэтыя курсы падвышэння кваліфікацыі. І я думаю, за кошт гэтага такая высокая гэта лічба. А вы хочаце сказаць, у Еўропе такога няма, як выпусцілі, так я чалавек думаю, што сабе яны ідзе? гэта не лічаць проста. Ну, і бо яны у Еўропе яны гэта часцей за ўсё за свой кошт праходзяць, каб там а ў нас это проста абавязкова. Ну, гэта моя думка такая, можа і не так все стаіць. Ну, ведаеце, для некаторых спецыяльнасцяў гэтыя курсы, ну, гэта, канешне, што мёртваму прыпаркі, кшталту таго, што якіх-небудзь там чыноўнікаў дасылаюць у Мінск на 2 тыдні. Гэта проста 2 тыдні алкагалізацыі і перапрацоўкі эцілавага спірту, спадарства. Не трэба так рабіць. Не трэба ім чытаць лекцыі пра тое, як складаць планы, асабліва калі гэтыя людзі ўжо 30 год сядзяць у сваіх крэслах. Вы ім лепей раскажыце, як размінацца трохі, каб яны, не ведаю, пролежня ў іх не было. Ну, я з тобой часткова згодна, таму што, напрыклад, як гэта па-харошаму гэты курс як працуе? То бок прайшло 5 гадоў і тэхнічна мае быць абнаўленне. То бок змянілася тэхніка, трэба па-новаму з ёй працаваць. Я ведаю такія кацельні ў Гродзенскай вобласці, на которых з 60-х гадоў нічога не мянялася, і людзі прыязджаюць са старымі канспектамі, которые напісалі іх папярэднікі, перадаюць іх вот так вот з рук в руки, што называецца. Вось. І па гэтых канспектах і жывуць і працуюць, а ну, прыязджаюць чыста там у Гродно пасядзець вот, амаль у сталіцу обласную. Ну, то бок, як быў гэты газавы кацёл, разумееце, 1956 года выпуска. Ну, кшталту таго. Але, ну, гэта ў адукацыі не вельмі цікавая. Як бы мы ж з табой, это ж дарослыя людзі, а мы ж з табой пашлі ў маладзёжную такую атмасферу. Ведаеш, што мяне больш за ўсё смешыць? Ну-ка. Мяне за студэнтку не прымаюць. Я калі прыйшла на інаўгурацыю курса, вот на першы наш вот этот самы штук, ну і там уже кажуць, што вот, уже там каліноўцы, мы называем вас па імёнам, вы выходзіце і ідзеце ў такую-то там аўдыторыю. Ну і вось я з усімі каліноўцамі ўстаю, прыходжу в эту аўдыторыю, прыходзіць чыноўнік у эту аўдыторыю, сядзіць, ну, шмат людзей, там чалавек 30, можа больш, і ён так на мяне пазірае і кажа: «А чыя вы мама?» И вот ты представляешь, что я ему хотела сказать. Я хотела ругнуться, сказала, что ничья я не мама, это не ваше дело, я тут вообще студентка, это мое законное место, вы меня сами узяли. Вот, я сказала: не, ну коли так, то окей. Але зараз він мене познає і здоровається. Так само мене у гардеробі вечно дискримінують. Я приходжу, здаю свою эту курточку, кажу: коли ласка, возьмите там день добрый, повесьте. А мене питаються: а до кого пані прийшла? Альбо там пытаются: а вы что будете там выкладать? Вы научителька? Я кажу: нет, я студентка. И бедная тетя аж такая, думаю: ой-очки, да. Это ж вроде как уже давно ликвидовали неграмотность, а тут такие... А тут такія карчы ў студэнты папёрлі. Ну, бачыце, у Беларусі не до конца ліквідавалі. Вось, так, вот приехали вучыцца хоть дзе-нибудь. Это окно в Европу прорубили и полезли. Зато у Беларусі ліквідавалі магчымасць выхадзіць на пенсію 55 год, і цяпер жанчыны выходзяць на пенсію 58, а мужчыны ў 63. Спадарня Ірына, што вы думаеце на гэты конт? Што вам да пенсіі яшчэ аж цэлых 3 гады?
Ну, я думаю, што жанчыны у нас на пенсію не выходзяць ніколі, яны працуюць, пакуль ногі цягаюць, а мужчыны да пенсіі не дажываюць. Вось і ўсё. Таму жанчынам у Беларусі я таксама раю, калі можна, калі ёсць магчымасць ісці вучыцца хоць на што-небудзь. Калі не ва універсітэту, якія-небудзь там клубы па інтарэсах, па цікавасцях сваіх і што-небудзь рабіць. Таму што інакш вот глядзіце, дзеці выраслі, раз'ехаліся, мужчыны памерлі, ну альбо там, не знаю, некуды прапалі. І всё. Або сышлі да 24-гадовых нашых гардзейчык. Да. О, какие цікавыя падрабязнасці мы даведаліся. Прям все? Ну, пару штук дакладна. Гэта будзе у... Спін-офе нашага подкаста на OnlyFans. Да, за грошы. Толькі за грошы. Да, спасылачка там і лайки пастаўце для Дашы. Калі вы 50-гадовы мужик, лайки прымаюцца ў грашовым эквіваленце. Спасылку ў апісанні. Жанчынам таксама можна, калі вы салідарныя са мной і разумееце, што ў 55 гадоў прыходзіцца пачынаць жыццё з новага ліста, то няхай гэта будзе прынамсі такі ліст. Ну, мне трэба больш, так, да, вось з чыстага ліста можна, памятыя таксама прымаюцца. Всё, чаму мяне вучылі в інстытуце, ужо нерелевантна, ужо няма ні той сістэмы эканомікі, якую мы праходзілі, няма той партыі, гісторыю, которой мы вучылі. Краіны той няма. Краіны той няма, нічога няма. І вот я такая вся разумная, мудрая, прекрасная, оказалася без бумажки. А я очень не могу без бумажки. Мне надо, чтобы бумажка была, там было написано, что я разумная. А яшчэ пажадана, каб гэтая бумажка была зелёнага колеру. І на ёй было написано, што Степан Гельско. Тут не мой портрет, но я согласна. Падобна, нечым вы падобнае да спадара Франкліна, ці хто гэта там. Спадарня Ірына, а вось вы кажаце грошы, а сапраўды, а куды ісці вучыцца, калі трэба недзе зарабляць, і дзе ўвогуле браць на гэта грошы? Ну, трэба стипендіі шукаць. Нема пенсіі, будзем шукаць стипендіі. І гэта так класна чакаць стипендію. Мне недавно кончыліся грошы. Даша, мне кончыліся грошы. Вообще, я пазычала ў сяброўкі. І як вы з гэтым экспірыенсам? Ну, я хадзіла ў краму, глядзела на ўсё і думала, колькі мне купіць хлеба. А колькі зрэліш? Хлеба я не купіла, я купіла бульбы. Я купіла бульбы, вырашыла, што бульба лепш, чым хлеб. Так бульба гэта наш беларускі хлеб. Да, вот я купіла бульбы, і мне трэба было там заплаціць за нешта. За кватэру заплаціць трэба было, і я пазычала грошы. Давно такога не было. Я такая думаю, ёлкі-палкі, ўсё как студэнчыцкія годы. Вот. Но в інтэрнат я не пайшла. Вырашыла, што абшчага это ўжо too much для мяне. Але пасля прыйшла стыпендыя і спадарня Ірына. Ну, я яшчэ не патраціла, у мяне яшчэ картошка не кончылася. Яшчэ пакуль на драніках дажываю. Власна кажучы, дзе шукаць стыпендыі? Можна, напрыклад, дзелюся лайфхакам. Заходзіце на сайт Варшаўскага універсітэта. Там у іх ёсць такі студыум Европы ўсходняй. Гэта асобны факультэт у іх лічыцца. І там у іх ёсць усякія стыпендыі. Глядзіце, яны нашаму брату і сястры беларусы падкідваюць ад часу да часу грошы. Я такое ведаю не толькі у варшаўскім, бо ў празе шмат можна знайсці стыпендій. Зараз шмат прапановаў ад нямецкіх вышэйшых навучальных установаў. Таксама беларусаў бяруць з задавальненнем. Недзе на паўгады, недзе на пару месяцаў, недзе можна паступіць прямо на курсы вучыцца, таму класна. А вы ведаеце, што траціна беларусаў і беларусак, яны не такія, як мы. Яны не працуюць паводле сваёй адукацыі, хаця не, яны акурат такія, як мы. У мяне адукацыя ўвогуле глобальны маркетинг, спадарня Ірына. Ну, ідзе ён глобальны, ідзе ён маркетинг. У маім жыцці. Вот это што збе не маркетинг. Ну да, бяры да падбірай. А вот ведаеш, моя калежанка, которая жыве яшчэ замежней, чым мы за мяжой, у яе сын падрос якраз да таго ўзросту, калі трэба паступаць. І вось яна параілася з усімі сваімі сябрамі, што ж яму рабіць, вось куды яму пайсці, каб праз там колькі-то гадоў дакладна быць запатрабаваным на рынку працы. І разумныя людзі сказалі, куды б ён не пашоў, усё роўна такой работы, на якую ён навучыцца, праз 5 гадоў не будзе. Таму хай ідзе вучыцца куды хоча, а потым на рабоце ўсё роўна яго перавучаць пад тое, што патрабуецца. Так, а можа, тады няма сэнсу ў прынцыпе ісці вучыцца? Не, ну так гэта ж трэба, каб мазгі развіваліся. Гэта чыста для агульнага развіцця. Это тое, пра што мы з малодшай маёй дачкой забіваліся ў
свой час. Да. Ці трэба ёй вышэйшая адукацыя, ці не трэба. Мне трэба была яе вышэйшая адукацыя, ёй не. А мне свярбела ва ўсіх месцах. Як это маё дзіця будзе без дыплома, я спаць не буду спакойна. Ну, то бок некаторыя людзі красворды разгадваюць, там мовы вучаць, а можна ісці ва універсітэт? Так, адназначна, вось. А вы ведаеце, што ў Еўропе, між іншым, 23% людзей не працуюць па сваёй адукацыі, але маецца на ўвазе, што не проста яны не працуюць па адукацыі, а што яны працуюць на працах, якія не патрабуюць такой высокай кваліфікацыі, якая ў іх ёсць. То бок, напрыклад, у чалавека магістарская ступень, а ён працуе прадаўшчыцай ў жабцы. Это нормально. Я якраз за гэта. Таму што з магістарскай ступенню, пасля таго, як ты адпрацавала 28 гадзін у суткі ў жабцы, можна чытаць разумныя кніжкі, рабіць нейкія даследаванні, маляваць карціны, там не ведаю, яшчэ што-небудзь. А калі адпачываць? Ніколі. Лепшы адпачынак гэта змена віду дзейнасці. Так. Затое у гэтых людзей былі 5 ці 6 студэнцкіх гадоў, гэта ж круто. Так, вельмі вясёлыя студэнцкія гады, калі ты, акрамя таго, што працаваць у жабцы, мусіш яшчэ хадзіць на пары. І чакаць стыпендзію. Гэта калі яна ёсць. Я, напрыклад, у бакалаўрыяце вучылася ўвогуле без стыпендыі. І у Польшчы, напрыклад, людзі, якія паступаюць проста так на агульных падставах, яны не атрымоўваюць ніякай стыпендыі. Гэта трэба адмысловыя нейкія стыпендыяльныя праграмы, каб атрымаць нейкія грошы. У наш час была стыпендія, у мяне была ўвесь час, і на старэйшых курсах нават падвышаная, там калі на 4,5, то замест 40 рублёў плацілі 50, а калі на выдатна, то 60 нават. І апошні год там у меня было 60 евро. 60 рублёў. Я нават не ведаю, савецкія рублі неяк перакладаліся ў еўра ўвогуле, там быў нейкі курс. Так, афіцыйны курс быў 80 копеек, долараў, еўра, 80 копеек за долар, а на чорным рынку 3 рублі. А якія еўра? Мы яшчэ ў дойчмарках захоўвалі свае благасастаянне. Яшчэ в кацерінках успомні, да? Ці яшчэ там залатых якіх-небудзь, чым там, як яны называліся? Чырвонцах, ну. Не, спадарня Ірына, вы щось блытаеце. У мяне, напрыклад, на першым курсе яшчэ да першай сесіі была 64 рублі стыпендыя. Ну, беларускія рублі, а не савецкія. А пасля, паколькі у мяне быў сярэдні бал 9, там штосьці было ўжо больш за 100 рублёў. Было прыемна. Асабліва прыемна, калі прыходзіць смс-ка ад Беларусьбанка, што прыйшла стыпендыя. На ўсім адначасова прыходзіць і ўсе на пары. Тут яны пісалі нейкі тэст, прыйшла стыпендыя. Вот это найлепшае пачуццё. У нас зараз таксама, калі прыходзіць стыпендыя, все такія у телеграм-чат, пришла стипендия, пойдем там. И там нехто, кілешек там з вином, нехто шоколадку выкладывает, там нехто яшчэ что-нибудь. Так, такі движ ёсць. Дарэчы, спадарня Ірына, пра тэлеграм-чаты. Як вам вучыцца з людзьмі, якія трохі маладзейшыя за вас на пару дзесяцігоддзяў? Это ж мне вучыцца. Мне все роўна з кім вучыцца. Я магу лесе сесці сярод этих дрэваў, буду вучыцца. Памятаеце? Ой, прикольно толькі, што я там нешта падказала, а потом такі, ой, клас, дзякуй, ты падказала там. А я думала, нормально, ну что, подказывать можно, прикольно. А памятаеце гэтую легенду про бобра БДУ? Ой, это таки студент? Зараз высветлим. Кто такой бобер БГУ? Существует легенда, что однажды в дремучем лесу кто-то оставил волшебную книгу. Маленький бобрик, гуляя почаще, нашел эту книгу и начал увлекаться наукой. Он стал таким умным, что перестал таскать бревна и строить плотины. Вместо этого он поступил в БГУ, защитил диплом магистра экстерном и стал талисманом Белорусского государственного университета. Это я, да. Я як бобр. Так. Курва, бобер, не спірдаляй, мордо. Ось ти, курва, до мене, бобер. Вось чаму мяне научили на моных курсах. Філолог. Ну, молодец, паспяхова вучышся, асвойваеш. Я могу сказаць, што мне у маёй групе вучыцца забаўна, таму што амаль усе трохі старэйшыя за мяне, у нас так увогуле усе падабраліся нейкія актывісты і актывісткі. Не разумею, толькі адна дзяўчынка адразу пасля школы, і гэта выглядае даволі забаўна, таму што мы такія, кшталту, ой, ва ўнівер ісці, гэта найменшая з нашых праблем у жыцці, ведаеце, кшталту. У нас там кватэра не аплачана, газ не аплачан, што-то там дзеці галодныя плачуць у хаце. У нас вот рэальна універскія праблемы, гэта не праблемы, гэта так. Это, на разміночку. Забаўка, вось. А для яе, як я разумею, гэта, асноўна, што ёсць у жыцці. Трэба вучыцца. У мяне таксама ў групе ёсць адзін хлопчык, яму
нават 18 яшчэ няма, то бок ён скончыў школу і вось прыехаў вучыцца на бакалаврыят, то есть ёсць частка людзей, которые пасля моўных курсаў пойдуць толькі на першую ступень вышэйшую адукацыю, а ёсць частка людзей, которые акрамя універсітэта яшчэ адсядзелі колькі гадоў там, дзе трэба, не толькі за школьнай партаю, вось. І яны таксама зараз вышаўшы вырашылі, што трэба неяк прачысціць мазгі, бо трэба. Вось. І вельмі розны вялікі ўзрост. Ну, я самая старэйшая, і вот этот хлопчык 17 гадоў сама маладзейшы. Але, ну, нічога, ніхто нікога не забівае, все нормально. Карацей, стасункі з групай складваюцца хорошыя. Ну, так, деловые такие, партнерские. Ну, конечно, уж по-деловому-то и апрануты, Да, спадарня Ірина. абсолютно по-деловому, да. Вот я думаю, что таму мяне прымаюць за выкладчыцу. Я сабе купила специально свитер такі з дыркамі, вот, Так. касіць под молодую. Так, ну і джинсы ж трэба тады. У мяне уже трое джинсов. І ўсе дзіравыя. Не, дзіравыя, не. Уже не те коленки для дзіравых джинсов. Уже трэба хаваць. А можа вам які-небудзь шведр з надпісам «Я студэнтка», что-нибудь такое? Ну, подумают, что я прикалываюсь. А я ж не прикалываюсь. Я лучше всем буду сама признаваться, что я студентка. Ну, тады вам трэба дачакацца, пакуль дадуць студэнцкі білет, і мы... А мне не дадуць. Ну, калі ў У наступным магістратуру годзе, паступіце, так? І я вам тады зраблю цішотку, там, дзе будзе фотка гэтага студэнцкага білета, вы будзеце прям так хадзіць. У нас тут няма гэтага цэнзусу. Толькі да 35 год і там пасля ідзі куды хочаш. Не вучыся больш, мазоліш нам вочы. Усё адно, як быццам бы ёсць у грамадстве вот эта вот нотка дыскрымінацыі і недаверу, што куды ты лезеш ва універсітэт, жанчына? Твоё месца на печцы. Ну так. Вот я ж кажу, што я пастаянна адчуваю у лепшым выпадку здзіўленне. То бок вось гэтыя паднятыя бровы я бачу вельмі часта, пакуль мяне яшчэ не все яшчэ ведаюць, што я студэнтка. Мяне там яшчэ часам прымаюць за прыстойную жанчыну, которая можа чаму-небудзь навучыць новае пакаленне. Але не, сама прыйшла вучыцца. Я гэта адчуваю, але ну, людзі маюць права. Ну, нехта ходзіць з ружовымі валасамі, здзіўляе публіку, а нехта замест пенсіі ідзе вучыцца ва універсітэт і цалкам сабе мае на гэта права. Як вы думаеце, спадарня Ірына, а чаму ввогуле зараз вот это навучанне не абмяжоўваецца 18-20 гадамі? У ваш час як было? 18-23 ўсё, а далей можна дзяцей ражаць на производстве. Ну, а далей раней это было як? Было вельмі круто і прэстыжна прыйсці на адну працу і на адным месцы адпрацаваць, вось, пакуль цябе не вынесуць адтуль перад нагамі. І нават там якія-небудзь героі ў кіно казалі, што ў маёй трудовой кніжцы будзе толькі 2 запісы. Прынялі мяне на работу на этот наш родной завод і звольнілі з работы з нагоды смерці. Ось, і гэта было як бы ок. Але, ну, магчыма, і не было чаго рабіць, апроч як рабіць. А зараз столькі ўсяго можна рабіць. Апроч як рабіць. Ну, ось, і таму ж хочацца ўсяго гэтага, хочацца. І, ну, раней людзі бралі і паміралі там у 40, у 35, а зараз жывуць. І я лічу, што гэта новае жыццё падаранае мне. І трэба яго пачынаць і жыць. Ну, як вам такі падарунак? Абалдзець. Я думаю, вы зараз скажете, як быццам бы пад ялінкай напачкалі. Я уже не такая студентка, которая там, ой, я зрабіла памылку, у мяне не 5, а 4 з плюсом. Я такая, залічылі, класна. І я яшчэ буду ва всяких активностях удзельнічаць. Я уже вырашыла, што я буду такая вот выдзіркам такім, которая ва ўсё лезе. Вы на баскетбол пойдзеце? Не, на баскетбол не дапрыгну. Не доскочу. Ну, вы ж не каранік. В полёце такое. І мячик-то. Я вообще не караник ни разу, ни в одном месте. Я буду какие-нибудь эти конкурсы литератские удельничать. Вот сейчас у нас там объявили конкурс на детективные оповедания, и я уже что-нибудь придумаю. Спадарня Ірына, а як вы думаеце, ёсць які-небудзь спосаб, каб зрабіць вучобу больш камфортнай для ўсіх студэнтаў, студэнтак, не гледзячы на іх узрост? Пачакай, дарагая Даша, а што ты маеш на ўвазе, калі хочаш зрабіць вучобу яшчэ больш камфортнай? То бок, што з твайго пункту гледжання ва вучобе некамфортнае? Я не разумею. Ну, я не ведаю, забараніць на дзяржаўным узроўні ўсім коса на вас глядзець. Так яны і так не глядзяць. Ну, глядзяць же, вы ж кажаце, ну, што... так калі пальто забіраюць. Ну, раз глянулі, два глянулі. Да забараніць забіраць пальто. Не веду, зрабіць ліфты, ну штосьці. Там все ёсць, там лифты ёсць, там подъемники ёсць. Я, если бы даже захотела, я б могла стать на этот подъемник, как инвалид.
умственного труда и подняться на свой 3-й этаж, там, да, и все было бы отлично. Там, понимаешь, там все есть. Там можно ксероксы робить. За бескоштовно? Ну, по знакомству. Надо знать, с кем познакомиться. Там нема буфета. Вот это минус. У нашем універсітэце няма буфета, таму всем кажу, што за углом есть крама, і там можна купіць каву, якую-нибудь булачку, вот что-нибудь такое. Но я ношу с собой яблоки. И такие у меня есть кавовые зернятки, покрытые шоколадом, и я вот такая студентка, очень стильная. А причем яблоки тыя, што вы па дарозе назбіралі просто там нейкі яблоневы сад, там растуць дзічкі, і гэтыя кававыя зерні, я не ведаю, скралі, напэўна, з жабкі. Ну, таму што студэнцкае жыццё, ну, такое трэба эканоміць. Студэнцкае жыццё такое, так, я ўзгадваю. Мы калі былі студэнткамі, мы жылі 4 чалавекі ў пакоі адным, і мы скідваліся па чырвонцу на месяц со стипендии 40 рублёў, и по чарзе по тыдню гатавалі. Там тыдзень я гатую, ну, а астатнія вучацца. Мы такой были вот это, коммунальная жонка. Вот коммунальная мама такая, которая за ўсіх робіць вот эту работу. А калі уже табе не трэба гатаваць, то ты свае курсачы там робіш, нейкія там работы пішаш, вот так. Спадарства, калі вы не ведалі, чырвонец гэта 10 рублёў просто. Ну, да, не все так давно живут на этом свете, як я. Як мы з Дашай. Спадарня Ірына, нас калі сплюсаваць, дык атрымоўваецца... Цалкам собі не страшно, правда? Ну, а калі яшчэ на 2 падзяліць, то мы просто такія дзве... Мяне можна на 3 падзяліць, я уже это... Тады мы будзем зусім бальзакаўскімі жанчынамі праўкраснымі. Ёсць падзяліць, да. Як думаеце, ёсць увогуле будучыня ва універсітэцкай адукацыі, ці яна кане ў лету? Ну, гэта ж вельмі прикольно. Ну, это ж вельмі прикольно. Ну, это ж потым, калі ўсе сябры твае стануць начальнікамі, як класна будзе жыць, а ты іх ведаеш з універсітэцкіх гадоў. Не было б універсітэта, ну і што, сядзелі б усе на канапах, у майтках, у сваіх телефонах, і нават бы не выходзілі вообще нікуды. Ну, нет, трэба універсітэта, трэба хадзіць у школу, трэба пісаць канспекты, паўтараць у голас словы, спісваць хатнія заданні. У нас было бомбы, я не знаю, такие, вы такие робили? Это вот шпоры называется. Нет, шпоры это маленькие, а бомбы это когда вот все, билет уже ты собрал, все там 3 пытания, эти 4, написала отказы и уже готовы. То бок трэба подменить лист, да? Не списывать именно этот лист, подменить. Это называлось забомбить. Ну, это группа, которая там 3-я сдавала, ці 2-я у лепшым выпадку могла такое зрабіць, першие шпорами обыходзілись. Это ж так цікаво, можем. Я вот только еще, знаешь, очень переживаю насчет романов студенческих. Вы планируете завести все-таки? Ну, надо как-то, но я не... Ну, я пока еще не решила. Спадарня Ірына, я боюсь, что вы будете той студенткой, якая завядзе роман с физруком. Я не ведаю, ці ёсць на моўных курсах физруки. Ну, можа, так само мову вучыць просто. Окей, я запомнила. Вы так само запомните и напишите, калі ласка, ці трэба мне заводзіць роман с физруком, ці можа все-таки как-нибудь свою девичью честь сохранить для час навучання. Так, пакуль вы пішаце ў каментарах, з кім ўсё-такі спадарня Ірыне трэба ўступіць А у тебе будет студэнцкі роман? Ой, можно я спытаю? Ой, ну, тебе ж пора уже, у тебе там все такие твоего возрасту. Ну, што цікава, у мяне былі студэнцкія романы, але не са студэнтамі, не з выкладчыкамі нават. Ну, просто вось я была студэнткай, а чувакі, з якімі я спаткалася, яны просто недзе вакол універсітэта хадзілі. Грузчыкамі работают. Ну, кшталту таго, да. Хто грузчыкамі, хто журналістамі, усяляк бывала. А вы аднаго нават бачылі, спадарня Ірына, вы просто не разабраліся, хто гэта быў. У платной версии нашего подкаста мы с Дашей расскажем, так, раскрыем усе карты. Быў, да, хто гэта быў. І ўсю паднаготную выкалупаем з-пад нагцей. Вось, таму пакуль мы гэта робім, подписывайтеся на наш канал, ставьте лайки, звоночки і данатьте, калі хочаце даведацца больш пікантныя падрабязнасці з нашего жыцця. Ой, как там универ, потом мы здымем сериал «Универ», что там еще какой-нибудь был? Универ, что-то там, так. Ну, вот что-нибудь такое, да. Универ новые студенты, там что-то. Вот, да, универ 55+. Карацей, калі вы засумавалі па нас, прыходзьце вучыцца, і мы будзем мяняцца шпорамі, бомбамі, падказкамі, лайфхакамі. Усім, хто прыйдзе вучыцца за намі, мы раскажам пра свой досвед. Пачуемся і пабачымся. Бывайце.